І зноўку збіраемся разам. Цягам усяго лютага мы вандравалі па краіне, занатоўваючы абрады, што яшчэ захоўваюць у нашых вёсках. Сёння будзем узгадваць самыя яскравыя моманты. Да таго ж, адная з запісаных песень на вашых вачох пачне набываць новае гучанне. Гэтым разам дзякуючы дуэту Дмітрый Карась і Сяргей Славянскі пад кіраўніцтвам аранжыроўшчыка Арцёма Кандрацюка. Капаў, капаў крынічэньку нядзеленькі дзве. Дима, ты готов? А с какого места продолжать? Или тоже? Давай, мы щас просто пробовали. Пробуем, да, поищем эмоцию, да. Надо ж найти наконец-то, а то все идеально, кажется, уже второго дубля не надо. Хорошо, поехали, начинаем. Давай с начала до конца. Забудь обо всем, включи актера. Да. И все. Капаў, капаў крынічэньку нядзеленькі дзве. Любіў казак дзяўчыноньку, людзям не сабе. Пакуль у студыі нараджаецца новая песня, мы з вамі зазірнем у глыбокае Палессе, паназіраем за вясельным абрадам. Найперш завітаем у Сташаны Пінскага раёна. Там дагэтуль існуюць так званыя скокі на лаве. Ми же таки не поїдемо, ей, ми же таки не поїдемо, шкодоньки не зробивши, шкодоньки не зробивши, ей, шкодоньки не зробивши, горшка не побивши, дай ломим другою, ей, дай ломим другою, да за нашу молодою, даю вже ж повеселю, ей, даю вже ж повеселю, і пойдемо по застілю. От хати до хати, ей, от хати до хати, да весілля шукати. Новой светлицей стоит вербой рощицей. Кому твою вербу ломать, кому твою росу сбирать. Хлопцам вербу ломать, девкам росу сбирать. Росою умываться, дар шлюбу собираться. Настая садочки даю три радочки, то первым садочку жужуля кукуй. Даже той платок голову протув, да вже чечіка давно хочеться. Завівалочка шельма, завівалочка шельма, мою косоньку стер. Стела і зомняла, стела і зомняла, пощепець хаву. Завівала мене дядіна, дай не жалослива сестрица, принялася слезками облилась. Добра раля раняя, да чым тая позняя, раней ралю жыта жнуць, поздняй худобку пасуть. Добра Моя жонка першая, ты чым тая другая. З першай жонкай дзетак меў, а з другой больш разумеў. Ой, ляцелі жураўлі, ой, ляцелі жураўлі, ды паселі на ралі, ды паселі на ралі. Ой, ляцелі. Адно пайшло да пана, бо мачаха прагнала, а ў нядзельку раненька ходзіць татка па двару. Ходзіць татка па двару, кліча дзетак дадому. Ходзьце, дзеткі, дадому, ой, пагана самому. Ой, ляцелі жураўлі, ой, ляцелі жураўлі, ды паселі на ралі, ды паселі на ралі. Ой, ляцелі жураўлі, ды паселі на ралі. Ой, ляцелі жураўлі. Найперш мы завіталі на памежную тэрыторыю ў палескую вёску Дзяржынск. Там нам паказалі архаічны вясельны абрад. Дарэчы, варта зазначыць, што абавязковым вясельным рытуалам было навіванне маладой намёткі, падобнага да ручніка галаўнога ўбору. Ён часам дасягаў 80 метраў у даўжыню. Навіўшы намётку, доўгім яе канцом абгортвалі стан маладога і звязвалі пару разам. У нашай жа студыі таксама ідзе калектыўная праца. Дмітрый Карась і Сергей Славянскі разам з Арцёмам Кандрацюком ствараюць новае аблічча для народнай песні. А ўжо з тое крынічэнькі арлы ваду п'юць, а ўжо тую дзяўчыноньку да шлюбу вядуць. Дима, хочу экспрессии больше. Очень аккуратно поешь. Нету улыбки, да, безразличия какое-то. Безразличие. А мне кажется, я так стараюсь уже улыбаться. Творчески. Ну, я не знаю. Но это просто не слышно. Раскрепостись, расслабься. Поехали. Ой, жаль, помалу любил девчину змалу, любил девчину змалу, любил, да не взял. Хорошо, спасибо. Давай переходим ко второму куплету. Кидайте, женщины, сыр на веревку. Как птушки прилетели, да почастовались. Хай птушечки прилетят и на крыльце весну принесут. А сегодня у нас масленка, масленка. Ой, ля-ля, рано, масленка, масленка. А сладко стала ставка, ластавка. Ой, ля-ля, рано, ластавка, ластавка. Иди, зима, ты недоброй была. Морозила нас, усім не сприяла. Дули холодные ветры. Иди, зима, на сухий лес. Иди в чистое поле. Лужкам, лужкам разливалася вода. Гей, лі, гей, да люлі, разливалася вода. Гей, лі, гей, да люлі, разливалася вода. Разливалася вода, расстилалася трава. Гей, лі, гей, да люлі, расстилалася трава. Гей, лі, гей, да люлі, расстилалася трава. А у нас сегодня масленица, прилетела ластовица, села, пала на жердочку, спаля дала нам весточку. Что по той же по траве девки водят карагод. Эй, ли, эй, да люли, девки водят карагод. Эй, ли, эй, да люли, девки водят карагод. Усе девки хороши, красавицы пригожи. Эй, ли, эй, да люли, красавицы пригожи. Эй, ли, эй, да люли, красавицы пригожи. А у нас сегодня масленица, прилетела ластовица, села, пала на жердочку, спаля дала нам весточку. А у нас сегодня масленица гуляет! Эй, одна девка краше усіх, по прибору ліпш за усіх. Гей, лі, гей, да люлі, по прибору ліпш за усіх. Гей, лі, гей, да люлі, по прибору ліпш за усіх. Подойду я поближей, поклонюся понижей. Гей, лі, гей, да люлі, поклонюся понижей. Гей, лі, гей, да люлі, поклонюся понижей. А у нас сегодня масленица, прилетела ластовица, села, пала на жердочку, спаля дала нам весточку. А вось у общыне, што ў Любанскім раёне, ладзяць масленіцу. А гэтае свята ніколі не абыходзілася без абавязковага спальвання пудзіла. Вогнішча разводзілі на ўзвышшы. Попел пасля раскідвалі па палях. Народ заклікаў вясну і лаяў масленіцу, называў яе падманшчыцай, аб'ядалай, блінаедай і іншымі крыўднымі мянушкамі. Прыгаворвалі: алейная калядуха палізала яйцы, сыр і каравайцы. Теперь давайте потекаемся справами у студии гуказапису. Сережа, давай в припеве добавим больше эмоций и поближе к народу. Да. Ой, жаль, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Сережа, давай запишем дубль так по-солдафонски сейчас для бэк-вокала. Ну што ж, не будзем замінаць нашым творцам у студыі, вяртаемся на Палессе у вёску Тоніш. Там дагэтуль ладзяць унікальны жывы абрад чырачкі. На свята збіраюцца не тое, што вёскай, а ўсім наваколлем. Пякуць птушак, чырачак і агульнымі намаганнямі вясну заклікаюць. Другим разом! Третім разом! Тобі корова раденькая, перемая дочка раденько. Хотите з гори покачаємо зараз. День добрый, теплая летечка. День добрый, холодная зимочка. Чому тебе летиков звеличивать? Меня и зимочку проклинают. Вот и зимочка холодная, луги болоты поморозила. А я летика да веселая. Луги горы измочила, луги горы узвеселила. Доброго здоровья тебе, летенька, с киеньками! И доброго здоровья тебе, зимочка, с костыльками! Давайте, жанчынкі и девчинки, весну сустракать, ды зиму холодную провожать. Ого, весна, да о, красна, шо ты нам принесла, типа яєчечко, типа пирожечечко, ті сир за кусочок, ті масла брусочок. Весна красна наступала, ой, наступала, снег из поля загоняла, ой, загоняла, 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 загоняла. Ой, весна моя, веснянка, ой, весна, веснянка, ты приди, красуня, зранку, ой, красуня, зранку, ой, приди, приди, красуня, ой, приди, приди, красуня. Ой, як прийде весна, красна весна, весняночка, взийде красне сонце рано, ой, рано зраночку, збудить рано красну девку, девку молодицу, окуне я е водицу, водицу, водицу. Весна красна наступала, ой, наступала, у оконца заглядала, ой, заглядала, завеселила землю и воду, завеселила землю и воду. Ясно, красно, вясна, вясняночка, взыдзе красно солнце рано, ой, рано, зраночку, збудзіць рано красну девку, девку маладзіцу, акуне яе ў вадзіцу, вадзіцу, вадзіцу. Весна красно наступала. Далей наш маршрут кіраваўся ў Сямурацы Жыткавіцкага раёна. І вось там мы ўжо вясну гукалі. Маюцца і цікавыя прыкметы. Так, калі певень не будзе піць ваду, што капае са стрэх, то 7 тыдняў чакай маразоў ды холаду. Будзем спадзявацца на лепшае і падагрэем атмасферу, зазірнуўшы ў студыю гуказапісу да Дмітрыя Карася і Сергея Славянскага. А ўжо тая крынічэнька засарылася, а ўжо тая дзяўчынонька зажурылася. Хорошо, основное все записали. Давайте переходим к импровизационной части. Добавим немножко хэканье, там что-нибудь еще поимпровизируйте. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Жаль. Вось так з песнямі ў добрым гуморы мы і праводзім зіму. Ужо зараз вы можаце ацаніць вартасці новага дуэта. Сергей Славянскі і Дмітрый Карась парадуюць нязвыклай версіяй песні «Капаў, капаў крынічэньку». Слухайце і, натуральна, завітвайце наступным разам. Буду чакаць. Крынічэньку нядзеленькі дзве, любіў казак дзяўчыноньку, людзям не сабе. Ой, жаль, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. А ўжо з тою крынічэнькі чапіцы вядро, а ўжо ж тую дзяўчыноньку высватаў Пятро. Ой, жаль, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Крынічэнькі арлы ваду п'юць, а ўжо тую дзяўчыноньку да шлюбу вядуць. Ой, жаль, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Адзін вязе за ручэньку, другі за рукаў, трэці стаіць, горка плача, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзеўчыну дужа, любіў дзеўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Соло! Лай-ла-ла-ла-ла, лай-ла-ла-ла-ла, лай-ла-ла-ла-ла. Эй! Лай-ла-ла-ла-ла, лай-ла-ла-ла-ла, лай-ла-ла-ла-ла. А ўжо тая крынічэнька засарылася, а ўжо тая дзяўчынонька зажурылася. Ой, жаль, не памалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў дзеўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў,